Дарагія сёстры і браты, сёння ў літургіі касцёла адзначаем другую нядзелю Вялікага посту. Пачуем Божым слове пра тое, што Езус перамяняецца паводле сваіх вучняў, прысутнасці іх. І вось гэта таямніца перамянення ў часе Вялікага посту, яна сапраўды вельмі актуальная і такая вельмі знакавая для нашага перажывання вось гэтага асаблівага часу, які павінен быць скіраваны на перамяненне нашых сэрцаў. Падчас гэтай святой імшы молімся за ўсю нашу парафію, просячы патрэбныя ласкі для нас, таксама памятаючы аб тых, хто адышоў з гэтага свету, давяраючы іх Божай міласэрнасці. Каб мы маглі годна маліцца, перапросім Бога за нашыя грахі і слабасці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што згрэшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Божа, Ты наказаў нам слухаць Твайго умілаванага Сына. Ажыўляй, просім, нашу веру Тваім словам, каб, ачысціўшы зрок духоўны, мы маглі цешыцца сузіраннем Тваёй славы праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Быцця. У тыя дні Пан сказаў Абраму: «Выйдзі са сваёй роднай зямлі, з дому айца твайго у зямлю, якую я табе пакажу. І я ўчыню з цябе вялікі народ, і буду благаслаўляць цябе, і ўзвялічу імя тваё, і станеш благаслаўленнем, буду благаслаўляць тых, хто цябе благаслаўляе, а тых, хто зневажае цябе, я пракляну. І будуць благаслаўлёны ў табе ўсе племёны зямлі». І выйшаў Абрам, як загадаў яму Пан. Гэта Слова Божае. Милосердность Твоя няхай будзе над нами. Милосердность Твоя няхай будзе над нами. Праўдзівае слово Пана і ўсе ўчынкі ягоныя верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя няхай будзе над нами.
спадзяецца на яго міласэрнасць, каб ён душу іх уратаваў ад смерці і накарміў іх у час голаду. Міласэрнасць Твая няхай будзе над намі. Душа наша чакае Пана, Ён наша дапамога і абарона. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі, бо мы на Цябе спадзяёмся. Міласэрнасць Твая няхай будзе над намі. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Наймилейший, долучися до терпіння для Євангелія поводле моці Бога, який уратував нас і покликав святим покликанням не за наші учинки, але поводле власної постанови і ласки, даденої нам у Христі Єсусі перед вічними часами, і відкритий тепер про об'явлення Збавця нашого, Єсуса Христа, який знищив смерть і освятив життя і несмиротність Євангелієм. Це Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. З облака світлого почувся голос Айця. Это Сын мой умилованный, Яго слухайте. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус узяв Петра, Якуба і Яна, брата ягонага, і повів їх одних на високую гору, і перамяніўся перед імі, а обличчя ягонае заззяла, як сонце, і адзенне ягонае стало белае, як святло. І вось з'явіліся ім Маісей і Ілля, і размаўлялі з ім. Пётр сказаў у адказ Jesусу: «Пане, добра нам тут быць. Калі хочаш, я зраблю тут 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Маісея і адзін для Іллі». Калі ён яшчэ казаў, светлае воблака агарнула іх, і вось голас з воблака сказаў: «Гэта Сын мой умілаваны, якога я упадабаў, яго слухайце». Пачуўшы гэта, вучні ўпалі ніцма і вельмі спалохаліся. А Jesús падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце, не бойцеся». Калі яны ўзнялі свае вочы, нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Jesúsa. І калі сыходзілі з гары, Jesús загадаў ім, кажучы: «Нікому не кажыце пра гэтае бачанне, пакуль Сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Дарагія, сённяшняе слово, якое чуем пра перамяненне, напэўна, не новае для нас. Яго мы чулі неаднаразова, маем магчымасць
памятаць і ведаць тое, што адбывалася. Вось тады, калі Езус, узяўшы некаторых са сваіх вучняў, пайшоў на гару, і там у іх прысутнасці адбыўся гэты вось цуд перамянення. Таксама пачуўся голас Айца: гэта сын мой мілаваны, якога я ўпадабаў, і яго слухайце. І час Вялікага посту для кожнага з нас з'яўляецца вось такой магчымасцю, каб, слухаючы слова, слухаць Бога, слухаць праз гэтае слова тое, што Бог да нас хоча данесці у сваім слове. І тое, што здарылася з вучнямі, якія былі з Езусам, гэта сапраўды неверагодна, таму што пасля таго, што яны ўбачылі, Пётр сказаў: дазволь, я зраблю тут 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Маісея, адзін для Іллі. І, канешне, тэолагі кажуць пра тое, што Пётр не ведаў, што кажа, ён проста ашаломлены быў тым, што ўбачыў. І вось таму казаў такія словы, проста таму што быў у шоку. Але з другога боку, вось тое, што перажывалі вучні у той момант, яно было звязана з такім пазнаннем вось сапраўднага шчасця нябеснага, якое Бог падрыхтаваў для нас. І таму Пётр таксама хацеў як найдаўжэй гэты момант для сябе затрымаць, што нават прапанаваў Езусу такое: паставіць 3 шатры. І час Вялікага посту і кожная Еўхарыстыя, на якой мы сустракаемся з Езусам, з'яўляецца яшчэ большым цудам, таму што праз удзел у гэтай ахвяры Езуса Хрыста мы маем магчымасць дакрануцца да самого Бога, прымаючы яго таксама ў постаці хлеба. І час Вялікага посту для нас з'яўляецца такім момантам досведу праз магчымасць свайго навяртання, праз магчымасць слухання слова Божага, дакранацца да гэтых цудаў, якія Бог у нашым жыцці здзяйсняе, якія таксама набліжаюць нас да вось гэтага нябеснага шчасця. Ходзячы па ватыканскіх музеях, калі хтосьці там быў, альбо хтосьці, можа, калі не быў, то можа ў інтэрнэце паглядзець, ёсць прыгожы вельмі вобраз Рафаэля пра вось перамяненне Езуса, так называецца перамяненне. Вось і там у гэтым вобразе паказаны Езус, вось Ілля, Маісей, на верхнім плане, пазней этажом ніжэй, паверхам ніжэй, можам убачыць вучняў Езуса, і яшчэ трошкі ніжэй з правага боку іншых людзей, і таксама хворага юнака з такой працягнутай рукой. І вось гэты вобраз паказвае нам вельмі глыбока жыццё чалавека, яго адносіны з Богам. Адзін з вучняў на гэтым сярэднім паверсе, у цэнтральным месцы, ён паказвае рукой на Езуса перамененага у святле, у прысутнасці Іллі і Маісея, а другі з вучняў паказвае на вось гэтага юнака хворага. Адзін паказвае ўверх, другі ўніз. І тое, што паказвае адзін з вучняў на зямлю, на праблемы чалавека, з якімі мы часта сустракаемся, з хваробамі, з цяжкасцямі, з тым, што перажываем у сваім жыцці, што можа нам нелёгка і не проста зразумець, часам задаёмся рознымі пытаннямі, чаму так, а не іначай. То таксама, бачачы на другога вучня, які паказвае на Езуса, вельмі так знакава, пальцам нават паказвае, паказвае тое, што
альбо даносіць нам вось гэты вобраз тое, што Рафаэль хацеў данесці тым, хто будзе бачыць гэты вобраз, што вось сапраўды кожнае цярпенне, кожная цяжкасць, якую чалавек перажывае на гэтым свеце, яна мае значэнне толькі ў прысутнасці Бога, тады, калі мы спадзяемся вось сапраўды на Божую міласэрнасць. І кожная вось рэч, якую мы перажываем, і часам адчуваем сябе бездапаможнымі, вось у Божай прысутнасці мы становімся мацнейшымі. Гэта вось сувязь паміж небам і зямлёй, паміж Христом, які адкупіў нас праз сваю смерць у васкрасенне. Ён толькі можа перамяніць тое, што ёсць на зямлі, тое, што ёсць у нашай гісторыі, тое, што мы перажываем, і тыя цяжкасці. І таксама вялікі пост, час вялікага посту вось нам на гэта паказвае, што нават тыя грахі, з якімі мы не можам сабе даць раду, тыя цярпенні і цяжкасці, якія перажываем у сваім жыцці, яны набіраюць сэнсу толькі ў Божай прысутнасці, толькі тады, калі мы спадзяемся на Хрыста. Толькі Ён можа нам дапамагчы нашай бездапаможнасці. Няхай сённяшняе слова, якое мы чуем у другую нядзелю Вялікага посту, няхай дапамагае нам яшчэ больш вучыцца спадзявацца на Бога, які імкнецца да таго, каб нас збаўляць, каб нас натхняць да таго, каб час Вялікага посту быў часам сапраўды збавенным, часам, які неабходны для нашага навяртання і паглыблення нашых адносін з Богам. Амин. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і владжанага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, на трэці дзень воскрес паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаем адзіны хрост для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага вылучання свеце. Та Бога, які сваёй любоўю яднае ўсіх людзей у адну сям'ю, узнясём пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён у сваім навучэнні раскрываў перад усімі духоўную вартасць пакаяння і ўстрымання. Цябе просім. Молімся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія перасталі маліцца,
каб аднавілі сваю духовную еднасць з Панам Богом. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб праз сакрамент паяднання яны атрымалі ўнутраны спакой. Цябе просім. Молімся за памерлых, якім найбольш патрэбныя нашыя малітвы, каб Пан адарыў іх сваёй міласэрнасцю. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы умелі выкарыстаць гэты час Божай ласкі у імкненні да хрысціянскай дасканаласці. Цябе просім. Молимся таксама аб спыненні вайны ва ўкраіне і спакою ва ўсім свеце. Цябе просім. Молимся таксама за ўсю нашу парафію, каб час Вялікага поступу сапраўды для нас часам паглыблення адносін з Богом. Цябе просім. Молимся за наших блізкіх памерлых, усіх з нашай парафіі, каб Бог адарыў іх радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Пачуй, Боже, нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, напоўненыя Тваімі дарамі, служылі Табе з чыстым сэрцам праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Боже, шчыра просім Цябе, няхай гэтая ахвяра очистить нас от правинов и освятить души и телы Твоих верных, каб мы могли годно удельничать у великодных святах праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору сердце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць зянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання.
як пра гэта сведчылі законы і прарокі. Таму за анёламі у небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї. Осанна на вершинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Осанна на Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус увасхрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Хрыста, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Panie Jezu, wyznają Twoją воскресение i czekają Twojego przyjścia chwały. Panie, uspamiнаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам, святым Піё і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале.
праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Айца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ojcze nasz, który jest u niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Bóg Twojego władarstwa i moc, i chwała na wieki. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, надари нам спокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Гэта сын мой умілаваны, якога упадабаў я. Яго слухайце.
Помолимся. Милосердный Ойче, принявши найсвятейший сакрамент, дякуем Тебе за тое, что на землі нам даешь удел у житті небесным праз Христа, Пана нашего. Послухайте ще об'яву на наступний тиждень. Щиро дякую за кожну ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякую тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле, удзельнічаў у прадстаўленні у гонар святого Казіміра і ўвогуле, хто прычыніўся да падрыхтоўкі учарашняй урачыстасці ў нашай парафіі, і сёстрам, і парафіянам, усім, хто упрыгожыў літургічнай службе хору, хто ўпрыгожыў учарашнюю урачыстасць. Думаю, што атрымалася ў нас усё цудоўна. За добро і малітву няхай узнагародзіць вас, Пан Езус, і нас, і святы Отец Францішак. Великапостныя рэкалекцыі ў нашай парафіі правядзе ксёндз Павел Федарович, мар'янін. Яны распачнуцца у пятніцу 24 сакавіка, закончацца ў нядзелю 26 сакавіка. Гэта таксама час асаблівы, яшчэ больш асаблівы, чым весь Вялікі пост. Будзе магчымасць, каб паспавядацца, каб паслухаць Божае Слова, якое праз рэкалекцыяніста Бог для нас хоча скіраваць. Расклад больш дакладны будзе на дошцы аб'яваў і пазней у пазнейшых інфармацыях. Таксама у мінулую нядзелю аб'яўлялі мы, што па ініцыятыве каталіцкіх біскупаў нашай краіны у другую нядзелю Вялікага посту ў касцёле ў Беларусі пройдзе збор ахвяраванняў для дапамогі пацярпелым ад землятрусу ў Турцыі і ў Сірыі. Можна грашовыя ахвяры скласці ў скарбонку Карітас пры выхадзе з касцёла. Сёння яна будзе служыць для гэтых ахвяраў. Таму, калі хтосьці можа, хоча, то, калі ласка, можна гэта зрабіць, каб таксама падзяліцца з тымі, хто трапіў у цяжкую жыццёвую сітуацыю. Таксама па пятніцах адбываецца ў нашай парафіі крыжовы шлях для дарослых і моладзі. І ў 7:50 на раніцы пасля ранішняй святой імшы і ў 17:15 вечарам. Дзяцей на набажэнства крыжовага шляху запрашаем у суботу у 11:30. Таксама па нядзелях песні жальбы перад ранішняй святой у 7:30 і перад вячэрняй святой імшой у 17:30. На гэтым тыдні таксама выпадае свята жанчын 8 сакавіка, і таксама у нас будзем маліцца падчас вячэрняй святой імшы 8 сакавіка. Так нам тут валанцёры сказалі, валанцёры Карітас, што жанчын чакае сюрпрыз. Яны там рыхтаваліся нейкім чынам. Таму запрашаем і памаліцца, і не толькі за сюрпрызам, у першую чаргу памаліцца, а пазней таксама магчыма і за сюрпрызам. Усім добрага святкавання нядзелі, добрага настрою, і прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Пахіліце галовы на благаслаўленне. Божа наш Ойче, няхай Твоё благаслаўленне заўсёды будзе з вернымі Тваімі. Учыні іх адданымі паслядоўнікамі Евангелля Твайго адзінароднага Сына, каб яны заўсёды імкнуліся да хвалы, ззянне якой на яго абліччы дадзена было ўбачыць апосталам, і шчасліва яе дасягнулі праз Хрыста, Пана нашага. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні
супроть спокусом и гастах Бога Духа. Будь с нами.